Вітаю, сябры. Гэта канал АБА, Асацыяцыя беларусаў у Амерыцы. Мяне завуць Воля Брумен. Гэта стрым з іміграцыйным адвакатам Романам Сейджам. Вітанкі, Роман. Добрый день, шановные, все, кто глядят этот стрим. Меня зовут Роман Сейдж, я представляю юридичную компанию Martin Drine and Associate Attorneys. Мы займаемся іміграцыйнымі справамі, а таксама мы займаемся пашкоджаннямі. Калі вы атрымалі нейкае пашкоджанне, траўму, можа, попалі ў аўтааварыю, гэтак далей, мы вам можам дапамагчы, каб вы атрымалі тое, што вы павінны атрымаць. Дзякуй. Дзякуй, Роман, што вы змаглі да нас сёння прыйсці. Сябры, прабачце, што нас перанёсся стрым, хто чакаў раней, всякае бывае, абставіны. Я думаю, што мы сёння будзем працаваць па такой схеме. У нас ёсць 1 гадзіна. Мы пачнем з пытанняў, якія нам задавалі ў соцсетках. Я буду іх агучваць, Роман будзе адказваць. Таксама, калі у вас ёсць нейкія пытанні, вы можаце іх пытаць прямо тут у YouTube каментарах. І калі ў нас напрыканцы застанецца час, мы на іх адкажам. Калі не, мы іх збяром і потым паступова ў нейкіх допісах прыдумаем, як адказаць на ўсе вашы актуальныя пытанні. Так, ну што, пачынаем тады. Першае пытанне. Якія катэгорыі зараз сталі лічыцца нелегальнымі мігрантамі і могуць быць затрыманыя супрацоўнікамі ICE? Ну, па-першае, все вы ведаеце, што з 20 студзеня уступілі ў законную сілу пэўныя распараджэнні, ардара новай адміністрацыі, новага прэзідэнта, старога, былога, але новага прэзідэнта Трампа, які паставіў крэст на такой праграме, як CBP-1. Што гэта была за праграма? Гэта аплікацыя, яна дапамагала тым, хто пераходзіць паўднёвую мяжу з Мексікай, трапіць у Злучаныя Штаты, каб атрымаць прытулак, заявіць на яго, то вось яны выкарыстоўвалі гэты дадатак, гэтую праграму. Прэзідэнт Трамп гэта адмяніў і сказаў, што ўсе тыя, хто прыехалі праз паўночную паўднёвую мяжу, а за апошнія 2 гады яны з'яўляюцца нелегальнымі мігрантамі. Гэта тое, што сказаў Трамп. Калі мы паглядзім на літару закона, то нелегальным мігрантам з'яўляецца той чалавек, які знаходзіцца ў Злучаных Штатах без аніякага статусу. Узнікае пытанне, калі я падаў на прытулак, але яшчэ не атрымаў моя справа не разгледзена ні судом, ні іміграцыйнай службай. Ці з'яўляюся я нелегальным мігрантам? На самой справе так, вы з'яўляецеся нелегальным мігрантам, таму што звяртанне ў міграцыйную службу ці ў суд за атрыманнем прытулку, само вось гэта дзеянне не з'яўляецца нейкім доказам вашага статусу легальнага ў Злучаных Штатах. Таму, калі у вас няма ніякага легальнага статусу, вы з'яўляецеся нелегальным мігрантам. Калі у вас ёсць дазвол на працу, але вы чакаеце, калі ваша справа будзе разгледзена, гэта не мае ніякага значэння. Вы таксама з'яўляецеся нелегальным мігрантам па закону. Але вось гэтае пытанне, яно мае і другую частку. Каго будуць арыштоўваць, каго будуць дэпартаваць і гэтак далей. Ну, па-першае, усе мы ведаем, што ёсць 14-я папраўка Канстытуцыі Злучаных Штатаў, якая кажа нам аб наступным. Кожны чалавек, не мае значэння, які ў яго іміграцыйны статус, мае права на разгляд сваёй працы па закону. Справы па закону. Это due process, так называемый. Што гэта азначае? Нават той, хто прыехаў у Злучаныя Штаты праз паўднёвую мяжу
ці ён выкарыстоўваць гэты дадатак CBP1, ці ён гэта рабіў наўпрост, пералезаючы праз нейкі плот. Не мае ніякага значэння. Калі ён ужо знаходзіцца на тэрыторыі Злучаных Штатаў, ён абараняецца гэтай папраўкай 14 Канстытуцыі, якая кажа аб тым, што яго справу павінны разглядзець па закону. Все мы ведаем, што зараз адбываецца, калі хапаюць людзей на вуліцах, садзяць іх у нейкія ваенныя летакі і адпраўляюць у пэўныя краіны Паўднёвай Амерыкі, Гондурас, ці Мексіка, ці Эль-Сальвадор і так далей. Вось, таму адказ наступны. Усе тыя нелегальныя мігранты, гэта ўсе тыя, хто не мае ніякага легальнага тут статусу. Зварот за прытулкам аўтаматычна не дае вам ніякі статус. Нават калі у вас ёсць дазвол на працу па гэтай катэгорыі, гэта катэгорыя C08, так? Вось гэта той, хто знаходзіцца ў чаканні, калі гэта справа будзе разгледзена. Нават гэты дазвол на працу вам не дае ніякі легальны статус. Ёсць яшчэ пэўная катэгорыя людзей, якая атрымала праз CBP1 так званы пароль у пункце ўезду, статус дзіцей. Вось калі быў Байден, была гэта аплікацыя CBP1, чалавек прыязджаў на пункт пераходу, на паўднёвую мяжу, і яму давалі ўжо, яго не арыштоўвалі, не адпраўлялі ніякі дэтэншн, яму таксама выдавалі форму I-94, форма 94, якая з'яўляецца пацверджаннем яго легальнага ўезду ў Злучаныя Штаты. Але разам з гэтай формай таксама выдавалася форма, каб з'явіўся ў суд, дзе абвінавачанні пэўныя былі ўжо ўпісаны супраць гэтага чалавека, ну, што ён не з'яўляецца грамадзянінам Злучаных Штатаў, што яго не мае ніякага права на ўезд, і вось таму вы павінны прыйсці ў іміграцыйны суд. Дык вось, нават тыя, хто прыязджаў праз гэты CBP1, атрымоўваў вось гэтыя паперы, яны атрымоўвалі статус пароль у пункце ўезда. І на аснове гэтага статуса ўжо атрымоўвалі дазвол на працу катэгорыі C11. Нават гэтыя людзі сёння ўжо з'яўляюцца нелегальнымі мігрантамі, таму што новы стары прэзідэнт, ён падпісаў пэўны ордэр у першы свой дзень свайго прэзідэнцтва, 20 студзеня 25 года. Прабачце, дзякую, Роман, за адказ. Всё добра. У нас тут яшчэ адно пытанне ў тэму, як падрыхтавацца да затрымання, калі ёсць дзеці, маёмасць, рэнд, бізнес? Ну, па-першае, трэба разумець, якія шансы на тое, што вас затрымаюць. Самыя сёння велізарныя шансы, яны ў тых, у каго ёсць першае, гэта крымінальны рэкард. І больш за тое, крымінальны рэкард наконт злачынства супраць маральных каштоўнасцяў. Што гэта азначае? Ну, напрыклад, калі вы былі за старном аўтамабіля ў алкагольным ап'яненні, гэта з'яўляецца злачынства супраць маральных каштоўнасцяў. Калі вы у сям'і сваёй вырашылі нейкай сілай паразмаўляць са сваёй партнёршай, партнёрам, жонкай, мужам, і вас за гэта арыштавалі, это называецца domestic violence. Гэта таксама з'яўляецца такім злачынствам. Калі вы, можна, забыліся заплаціць за нешта ў краме, і вас за гэта арыштавалі, і дистрикт аторні, прокурор, ён перадаў вашу справу ў суд,
Гэта таксама з'яўляецца злачынствам супраць маральных каштоўнасцей. І вось калі ў вас гэта ёсць, то у вас вялікія шансы, што вас затрымаюць. Па-другое, тыя, хто мае крымінальны рэкард, а таксама мае ўжо фінальны ордар на дэпартацыю, які ўступіў у законную сілу. Калі ў вас быў ордар на дэпартацыю, але вы падалі апеляцыю, і гэта апеляцыя яшчэ разглядаецца, усё добра, можаце пакуль не перажываць. Але калі у вас ёсць фінальны ордар на дэпартацыю і крымінальны рэкард, вялікія адсоткі, што вы будзеце арыштаваны. Ну і потым ужо тыя, хто мае толькі ордар на дэпартацыю, ну а потым тыя ўжо фінальная чарга, гэта хто прыехаў сюды, яшчэ справа разглядаецца, ніякіх злачынстваў не здзяйсняў, прабачце, але ён не падаў пэўныя формы. Ну, напрыклад, не падаў на прытулак у суд. Яго справа ёсць у судзе, але ён не заявіў ніякую абарону. Ну, напрыклад, падаць на прытулак. Дык вось тыя то таксама могуць быць арыштаваны, але мэтанакіравана за імі ніхто не прыйдзе. Яны могуць аказацца ў пэўным месцы, ў пэўны час, калі іх там затрымаюць. Вось тых, хто можа быць сёння затрыманы і дэпартаваны. Па-другое, як падрыхтавацца да гэтага? Па-першае, я ўсім раю мець адваката. Нават калі вы лічыце, што вы самі можаце адстойваць свае правы ў міграцыйным працэсе, добра. Але вы ж разумееце, калі вас арыштуюць, у вас не будзе магчымасці нават заяўляць сваю нейкую абарону. Таму што вы фізічна яны могуць вас зрабіць ізаляцыю і ігнараваць любое ваше патрабаванне. На жаль, сёння. Таму вам патрэбна мець адваката, нейкую дамову з ім, ці мне патрэбна мець нейкае пацверджанне, што ў мяне ёсць адвакат. Не, гэтага пацверджання не трэба мець пра сябе, але вы павінны быць упэўнены, што ваш адвакат будзе заяўляць нейкую абарону вашу, калі вось здарыцца тое, што вас арыштавалі. Па-другое, трэба, каб былі людзі, якія будуць спонсарамі для вас у выпадку вашага арышту. Калі вы перасякалі паўднёвую мяжу, вы ведаеце, хто такія спонсары. Гэта грамадзянін Злучаных Штатаў ці грын-карт-холдар, які пастаянна працуе ў Злучаных Штатах і мае пастаяннае месца жыхарства ў Злучаных Штатах. Так вось гэты чалавек павінен мець пэўныя доказы, вось тых крытэрыяў, якіх я зараз вам сказаў, і адправіць гэтыя доказы па патрабаванню вашаму ці вашага адваката айс-афіцэру, які будзе ў дэтэншане займацца пытаннямі, ці асвабаждаць вас, ці не асвабаждаць, ці накіроўваць вашу справу ў іміграцыйны суд і гэтак далей. У вас павінен ужо быць гэты спонсар у кішэні. Ну і па-трэцяе, канешне, у вас павінны быць грошы, таму што калі вы з'яўляецеся спонсарам сваёй сям'і, у вас ёсць пэўныя выдаткі месячныя, там, за жытло заплаціць, за аўтамабіль ці яшчэ за нешта, то у вас павінны быць нейкія ахвяраванні, якія можна выдаткоўваць вось на пакрыццё жыцця вашай сям'і, калі вы будзеце пэўны час беспрацоўным, калі можна гэта так сказаць, назваць. Дзякую, Роман. А ведаеце, якое самае было актуальнае пытанне, калі мы вось пыталіся, як падгатавацца, што рабіць з дзецьмі? Вось у людзей, у якія малыя дзеці, іх затрымоўваюць. Што атрымоўваецца з гэтымі дзецьмі? Ну вось глядзіце, па-першае, дзяржава
будзе ўмешвацца ў гэтае пытанне толькі тады, калі яна ведае аб гэтым, і больш за тое, калі гэта з'яўляецца праблемай для дзяржавы. Тады што яны робяць? Яны падключаюць пэўны family department, які займаецца гэтай справай. Вашых дзяцей могуць перадаць нейкім незнаёмым людзям, нейкія сем'і. Але каб гэтага не было, трэба знайсці сваіх знаёмых, якія будуць глядзець вашых дзяцей, пакуль вашы справы будуць разглядацца. На жаль, тое, што ў вас ёсць малыя дзеці, якія патрабуюць вашага з'яўлення ў Злучаных Штатах, гэта на сёння, раней так, але сёння гэта не будзе з'яўляцца нейкім выбачэннем па вашай справе. Чаму? Таму што вось многія ведаюць так званы бордер цар. Гэта Хофман, ён зараз кіраўнік іміграцыйнай службы. І калі ў яго запыталі, што рабіць з тымі, хто тут нарадзіўся, з'яўляецца непаўналетнім, і яго бацькоў дэпартуюць, што ім рабіць? Ён адказаў, што мы можам дэпартаваць іх разам з бацькамі. Тое, што яны з'яўляюцца грамадзянамі Злучаных Штатаў, для нас гэта не з'яўляецца ніякай прычынай, каб астанавіцца ў тым, што мы зараз робім. На жаль, гэта сёння рэальнасць, у якой мы жывем. Таму, каб на самой справе вось у гэтым усім больш за ўсё будуць страдаць вашыя дзеці. Таму і псіхалагічна, і матэрыяльна. Таму ваша асноўная задача гэта зрабіць нейкі камфорт для іх, каб былі ўжо пэўныя людзі, якія будуць іх даглядаць, каб яны мелі сёння нейкую ежу на стале, ведалі, што іх заўтра адвядуць у школу і гэтак далей. Вось гэта на самой справе, вось гуманітарныя вось гэтыя рэчы, яны больш сёння важныя, чым, канешне, легальныя рэчы, праблемы, гэта трэба што вырашаць, але, на жаль, сёння бывае сітуацыі, на якія мы ніяк не можам паўплываць, разумееце? І таму вось што мы можам толькі параіць, каб людзі былі падрыхтаваны да гэтага і не знаходзіліся ў пэўным шокавым стане. То бок можна аформіць нейкае апекунства на сваіх сяброў, Ну, знаёмых? па-першае, апекунства можна аформіць толькі праз суд. Трэба падаць, каб это касторіян, так званы. Гэта кастаді. Вось чалавек, які хоча быць кастодіян, ён можа падаць у пэўны суд, і таксама трэба прычыну назваць. Калі вы сёння знаходзіцеся на свабодзе, ніхто іншаму чалавеку не дасць вось гэта кастаді на вашых дзяцей. Але калі вы будзеце знаходзіцца ў дэтэншне, напрыклад, то так, пэўны чалавек можа падаць у інтарэсах дзяцей, каб атрымаць кастаді на гэтых дзяцей, можна некае часовае, але ён павінен быць у пэўным легальным статусе. Ён не можа быць такім жа нелегалам, як і тыя бацькі, якія сёння затрыманыя. Зразумела, дзякуй. Ну, таксама яшчэ ёсць пытанне пра затрыманне, пра айс. Каму трэба насіць з сабой дакументы, а каму лепей не насіць? І што казаць, калі пытаюць дакументы? Ну, вось глядзіце, наконт таго, каму не насіць, ёсць такая практыка, яна вельмі пашырана сярод эмігрантаў з Афрыкі ці карыбскага басейна краіны. Яны перад тым, як перасякаць мяжу, яны выкідаюць свой пашпарт, каб іх немагчыма было ніяк пазнаць, хто яны такія.
Разумееце? Вот. І таму, калі ёсць пытанне, ці варта мне не насіць, я лічу, што не, вам трэба насіць з сабой дакументы. Таму што калі немагчыма будзе усталяваць, хто вы, ідэнтыфікацыю правесці, хто вы такі, у вас могуць быць больш праблемы, чым калі б у вас быў нейкі дакумент. Але калі без жартаў, што трэба з сабой мець? Трэба перш за ўсё мець федэральнае ID. Что это за федеральное ID? Калі у вас есть грин-карта, гэта сама грин-карта. Калі у вас ёсць дазвол на працу, то гэта дазвол на працу, таму што ваша ID штата, нават калі яно real ID. Калі вы не грамадзянін Злучаных Штатаў, то тэарэтычна у вас могуць быць нейкія пытанні. Таму, калі вы грамадзянін, можаце насіць толькі сваё ID, real ID, driver license, таго штату, у якім вы пражываеце. Калі у вас толькі грин-карта, lawful permanent residency, вам трэба насіць з сабой грин-карту. Нават вы можете не сам пластик, вы можете зрабіць фото на телефоне, і ў любы час вы можете гэта паказаць. І таму што, але ваш фотаздымак павінен быць чытаемы, каб там было відаць гэты нумар, які запісаны вашай грин-карты, ваша дата нараджэння, месца нараджэння, ваше поўнае імя і гэтак далей. Вось вы можете нават не сам пластик з сабой насіць, але вось каб у вас была нейкая копія ці фотаздымак на телефоне. Але калі у вас няма грин-карты, ну і вы не грамадзянін Злучаных Штатаў, вам абавязкова з сабой насіць дазвол на працу. У дазволе на працу напісана, якая катэгорыя ваша. Вы падалі на прытулак, ці вы атрымалі пароль у пункце пропуска, ці вы па ЮФОЮ, ці вы нават па нейкай візе тут знаходзіцеся. Калі у вас ёсць віза, вы прыехалі сюды турыстам, ці вы, напрыклад, F1, гэта студэнты, у іх няма ніякіх дазволаў на працу, часцей за ўсё. Тады ім трэба насіць з сабой форму, так называемая I-20. Гэта форма I-20, якая з'яўляецца пацверджаннем таго, што яны тут з'яўляюцца ў статусе F1, яны студэнты. Дык вось, резюмируя, дазвол на працу абавязкова, калі у вас нет ні грин-карты, ні грамадзянства. Грин-карта, калі у вас ёсць грин-карта, але гэта можа быць копія ці фотаздымак. Но калі вы грамадзянін, то дастаткова мець real ID, і я думаю, што у вас ніякіх пытанняў не будзе, таму што, па-першае, вы не можаце атрымаць грамадзянства, калі вы не валодаеце ангельскай мовай. Таму вы заўсёды сможаце адказаць на гэтае пытанне, і што вы грамадзянін і гэтак далей. То есть ніякай збянтэжанасці, я лічу, у гэтым выпадку быць немагчыма. Зразумела, дзякуй. Цяпер пераходзім далей да пытанняў соцсетак. Вельмі шмат было пытанняў наконт палітычнага прытулку, якія шансы зараз падавацца на палітычны прытулак, і ці могуць новыя эмігранты, якія вось толькі нядаўна прыехалі падавацца на палітычны прытулак? Вось глядзіце, калі мы кажам пра беларусаў, так, ну мы зараз па-беларуску з вами размаўляем, таму, канешне, гэта пра беларусаў. Па-першае, ніякіх новых правілаў наконт прытулку сёння няма. Нават нягледзячы на тое, што Злучаныя Штаты, новая адміністрацыя, яна выйшла з Савета па правам чалавека, ААН, сёння ніякіх зменаў яшчэ няма. Таму правіла агульнае. Вы павінны быць пераследаваны, ці у вас павінны быць well-founded fear for future persecution. Добра абаснаваны жах за будучае праследаванне, за будучы пераслед. І гэта ўсё павінна трымацца на адным з 5 аснаванняў. Гэта ці палітычныя нейкія погляды, ці рэлігія, раса, нацыянальнасць і сацыяльная група ваша.
Так вось, калі вы пераследаваліся ў сваёй краіне, ці у вас ёсць добра абаснаваны жах за тое, што вас будуць пераследаваць у будучыні, і гэта ўсё аснована вось на гэтых прынцыпах: рэлігія, раса, нацыянальнасць, палітычныя погляды, вы можаце падаць на прытулак, але толькі калі вы першы год у Злучаных Штатах. Але ёсць выключэнне ў гэтым. Па-першае, калі гэтыя абставіны для таго, каб вы падалі на прытулак, з'явіліся пасля таго, як вы год ужо ў Злучаных Штатах. Тады гэта з'яўляецца выключэннем, і вы можаце падаць на прытулак. Таксама ёсць рашэнне бюро іміграцыйных апеляцый наконт таго, што калі вы сюды заехалі па паролю, як па U4U, напрыклад, то гэты год ён не ідзе з вашага апошняга прыезда. Але я лічу, што гэта таксама з'яўляецца выключэннем, і я нікому не раю гэта выкарыстоўваць, таму што гэта можа зацягнуць ваш працэс. Больш за тое, вырашаць ваш лёс будзе суддзя ў гэтым выпадку, і ён будзе выкарыстоўваць тыя законы, якія будуць працаваць на той момант, калі ён будзе разглядаць вашу справу. І калі гэтага закона ўжо не будзе, то у вас могуць быць пэўныя праблемы таксама. Вось, таму ваше пытанне было, як падаць на прытулак. Сёння зменаў ніякіх няма. У вас павінны быць абставіны для гэтага. Ну, вось, я так пералічыў з першага, што павінна быць у вас. Тут у чаціку якраз удакладняючае пытанне. Калі была студэнцкая ці працоўная віза і скончылася, ці можна падаць на прытулак зараз? Правіла агульнае, калі вы яшчэ не прайшоў год з таго моманту, як вы сюды заехалі, і абставіны для прытулку яны з'явіліся для вас пасля вашага гадзічнага тут з'яўлення. Вы вось год ужо пражылі ў Злучаных Штатах. Ну, напрыклад, вы прыехалі 1 студзеня 24 года. 1 студзеня 25 ваш вось гэты год ён ужо скончыўся. Вы не можаце падаць на прытулак. Але калі абставіны з'явіліся 1 лютага, год і 1 месяц, так, і вам гэта вядома стала аб тым, што з'явілася, то вы можаце падаваць на прытулак. Так, дзякую. Ну, далей тут пытанні больш такія ўжо па кейсах асабістых. Можно ли подать на убежище форм 589 после 2,5 лет пребывания, страх возвращения, сейчас рабочая виза, у сына в октябре 21 год и виза R2 отзывается. По этому поводу ищем варианты легального статуса. Ожидаем изменения статуса, и это может занять несколько лет. Хорошо. Смотрите, еще раз. Правило следующее. Год с момента приезда, если только угроза для вас не возникла после годичного пребывания. Если для вас подача на убежище является решением проблемы, связанные с окончанием визы сына R1, то вы не можете подавать на убежище, к сожалению. Потому что на убежище вы можете подать только если у вас есть предыдущее преследование существенное. Как мы понимаем, его, наверное, нет, потому что вы 2,5 года уже здесь находитесь. Либо страх, хорошо обоснованный, за будущее преследование. Что это означает? Это означает, у вас есть доказательства, на чем основан ваш страх. За будущее преследование по одному из 5 оснований: религия, национальность, раса, социальная группа, политические взгляды. Так вот, доказательствами являются
письма ваших родных, что вас там ищут, повестки какие-то, может быть, приходили, у вас есть доказательства, что идет уголовный процесс против вас за какие-то действия. И это все возникло после годичного вашего нахождения в Соединенных Штатах. Дякую за адказ. Наступне питання. Есть ли сроки рассмотрения кейса по политике после интервью? Интервью было год назад, но ответа так и нет. На вопросы о сроках USCIS дает размытые ответы. Кейс рассматривается. Легитимны ли мы на подачу мандумус кейса или, может, существует другая процедура? Это называется writ of mandamus. Это право, которое гарантировано Конституцией. Ам, Что это за writ of Это вообще обращение в суд с требованием, чтобы государство выполнило определенные действия, рассмотрело их дело. К сожалению, точнее не так, writ of mandamus часто используется для того, чтобы заставить иммиграционную службу вызвать вас на интервью, так как есть определенная процедура, которая закреплена в иммиграционном национальном акте, в законе, где рассказано, что будет происходить, когда вы подаете на убежище, кто вас вызывает и когда и так далее. И на основании этого вы подаете writ of mandamus в суд, чтобы вас вызвать. Если ваша же ситуация немножко другая. Вас вызвали на интервью, но решение еще не приняли. В этой ситуации вам будет сложнее доказать, то есть подать на writ of mandamus и добиться, чтобы они выдали вам решение, потому что они могут всегда сослаться на то, что есть определенные вопросы национальной безопасности, проверки и так далее. Но сразу вам скажу, что это связано с тем, что у них нехватка офицеров. Более того, буквально вчера судья разрешил администрации Трампа, вот, может быть, вы слышали, было предложение администрации Трампа всем федеральным сотрудникам, кто не хочет больше работать, не разделяет его взгляды на жизнь, они могут уволиться с сохранением зарплаты до сентября. И сейчас сотни тысяч человек планируют это сделать, федеральных сотрудников. Ну, я считаю, что это, конечно же, повлияет на сроки рассмотрения именно таких дел, как ваше, когда офицер иммиграционный должен принять решение по вашему делу и согласовать его с директором политического офиса иммиграционной службы. Поэтому, конечно же, к сожалению, вот из тех обстоятельств, в которых мы сегодня находимся, я далек от мысли, что у вас получится заставить иммиграционную службу рассмотреть ваше дело и выдать вам решение. У нас есть несколько дел, которые оказались в такой же ситуации, как и вы. У нас не было еще практики подачи на writ of mandamus по в таком случае, когда человека вызвали на интервью, но еще не дали ответ. Но, кстати, было одно дело в Нью-Джерси, и девушка получила ответ через примерно 4 года с момента интервью. То есть вот примерно такие вот сроки. Дякую за адказ. Так, наступне питання. Проясните вопрос по меморандуму. Касается ли он белорусов, перешедших по CBP-1, имеющих пароли адвоката? И зависит ли вообще политика от национальности? Потому что много кто говорит, мол, к белорусам лояльно относятся. Ну, еще раз повторюсь, тот меморандум, которым вы, скорее всего, имеете в виду в вашем вопросе, он делает невозможным пересечение границы и прошение на убежище всех тех, кто переходил сюда последние 2 года. Если у вас уже есть адвокат, вы подали дело, все окей. Единственное, ваш адвокат должен будет в суде доказать, что вы имели право подавать на убежище. Ну, вам лучше это спросить у своего адвоката.
Но сразу скажу, что есть одно из оснований, как угроза в той стране пребывания, где вы транзитом проходили, например, Мексика. И вы в Мексике не могли просить убежище, и поэтому вы попросили убежище в США. Но это вы уже решаете со своим адвокатом. Что касательно того, как относятся к белорусам, то вы совершенно правы. Белорусам всегда хорошо дают убежище. Если у вас нет уголовного преступления, криминал рекорд, у вас есть доказательства вашего дела, то вам дадут убежище. Если вы совершили преступление, либо у вас нет доказательств вашего дела, ваши шансы невелики, как любых других людей. К сожалению, а, в этой стране есть масса проблем и расового характера, поэтому белорусам хорошо дают убежище. Я это скажу так. Вот, да, вам могут дать. Но лояльно, не лояльно, ну, у вас должны быть доказательства, ваше дело должно быть готово. Вы сами должны быть готовы давать показания. Никто за вас не расскажет, что с вами было, кроме вас самих. Когда вы придете в суд, и вы будете опрошены вашим адвокатом, представителями иммиграционной службы и судьей. То бок вось гэты мем з Family Guy, калі там у этого памежніка, там карычневы, светла-карычневы, белый, і там окей, not окей. Ён так: беларусы, окей, белый, окей. К сожалению, да. К сожалению, да. Так, зразумела. Рухаемся далей. Мы приехали в июне 24-го. Никаких запланированных визитов к айсам, браслетов или программ не было. Не знали, что нужно было менять адрес, поменяли только на прошлой неделе. Нас теперь посадят в тюрьму и депортируют или может обойтись? Примечание, у нас 3-летний ребенок и больше ничего не нарушали. Так разумею, Хорошо. они поменяли адрес. Ну, я думаю, что так. Первое. Вас могут посадить в тюрьму, потому что вы совершили нарушение вашего пребывания. Вы должны в течение 5 дней заявить об изменении своего адреса. Сделают ли это, я не знаю. Скорее всего, нет. Но они могут это использовать против вас. Будут ли вас депортировать, это никак не влияет на депортацию по закону. На депортацию влияет, сможете ли вы доказать, заявили ли вы защиту против своей депортации, и сможете ли вы доказать свою защиту, чтобы судья принял соответствующее решение для вас. Ну, например, дал убежище. Вот основание для ареста, либо для вашей депортации. Но вообще старайтесь не допускать этого. Вовремя меняйте адреса, потому что это сделать легче, чем потом добиваться своего освобождения под залог. Дякую. Так, наступне пытанне. Хацеў ад адваката пачуць дасканальныя тлумачэнняў з умоўнымі прыкладамі таго, хто ў якім выпадку можа атрымаць грынку па шляху victim of a crime. Окей. Па-першае, чтобы атрымаць грын-карту як ахвяра пэўнага злачынства, трэба быць гэтай ахвярай. Пэўнага злачынства. Па-першае, ёсць пэўны спіс злачынстваў, ахвярам якіх выдаюць грын-карты. Ну, напрыклад, domestic violence – гэта дамашняе насілле. Ці robbery, таксама гэта калі у вас маёмасць адабралі з прымяненнем ці пагрозы фізічнай расправы. Гэта таксама, калі вы сталі ахвярай гэтага злачынства, вы можаце у будучым атрымаць грын-карту. Як гэта ўсё адбываецца? Першае, калі вы павінны стаць ахвярай пэўнага злачынства, значыць, паліцыя павінна зафіксаваць гэтае злачынства, і DA, District Attorney, гэта пракуратура, павінна ініцыяваць расследаванне пэўнага злачынства. Ваш адвакат ці вы самі падаеце пэўную форму, Supplement B, форму
918, але я ўжо магу быць недасканала памятаць гэта лічбу. Вось падаецца гэты саплемент B у пракуратуру. Пракурор, калі бачыць, што вы, па-першае, атрымалі пашкоджанні фізічныя, па-другое, вы маеце пэўную інфармацыю, якая будзе вельмі паспрыяе расследаванню гэтага злачынства. Вы можаце даць пэўныя паказанні ў судзе і гэтак далей. Ён падпісвае гэты сертыфікат, што вы з'яўляецеся ахвярай гэтага злачынства. І вось тады ўжо, маючы на руках гэты сертыфікат, вы можаце падаць пэўную форму ў іміграцыйную службу, і іміграцыйная служба вам выдае статус гэтай ахвяры. А потым праз пэўны час вы падаеце на грын-карту, і грын-карту вы атрымоўваеце як ахвяра гэтага злачынства. Калі ўжо міграцыйная служба падпісала першае, што так, вось ваш статус ахвяры, вы ўжо можете выязджаць з Злучаных Штатаў і прыязджаць сюды, гэта ўжо з'яўляецца protection статус для вас, які вас вядзе для атрымання потым грын-карты. Дзякуй. Яшчэ пытанне. Колькі можа каштаваць рэпрэзентацыя адваката, калі я трапіў у дэтэншн? Напрыклад, у вашай кампаніі. Ну, глядзіце, я не магу вам назваць пэўную суму, таму што ўсё індывідуальна. Гэта як вы прыходзіце да доктара, які будзе вас аперыраваць, і вы яго пытаецеся, колькі трэба мне заплаціць, каб вы мне выразалі нешта. Ну, можна сказаць, што вось я дыяпазон магу назваць, але пэўную лічбу я не магу вам сказаць, таму што ўсё індывідуальна. Першае, мы не бяром справы, які толькі для таго, каб вас асвабадзіць з дэтэншна. Мы бяром справу, каб вас прадстаўляць у міграцыйнай судзе. І калі у вас ёсць таксама пытанне, каб вас вызваліць з дэтэншна, то мы таксама і працуем над гэтым пытаннем. Але мы адразу бяром усю справу, таму што для нас гэта будзе вельмі нязручна. Можа, у вас ёсць іншы адвакат па асноўнай справе, і мы не можам працаваць толькі над тым, каб вас адтуль асвабадзілі. Гэта павінен рабіць адвакат адзін, які ў вас ёсць асноўны. Так, ёсць, напрыклад, адвакат крымінальны, калі вы ў дэтэншне з'явіліся пасля таго, як вас арыштавалі. Ну, напрыклад, гэта было не так далёка, гэта быў апошні Thanksgiving, дарэчы. В штаце Техас наш кліент быў астаноўлены, нікому не раю ў штаце Техас нават мець нейкія бутэлькі з алкаголем у салоне. Дык вось, наш кліент быў астаноўлены за тое, што ён ехаў без фар, без свету. Яны паглядзелі і ўбачылі, што была пустая бутэлька з-пад піва, пустая у салоне. Яго арыштавалі, і аналіз на кроў зрабілі толькі праз 5 гадзін з моманту арышту. На наступны дзень ён з'явіўся ў крымінальным судзе. Суддзя падпісаў бэйл, што яго, там, можа, $500 ці 1000, вельмі нязначную суму для такіх спраў была назначана. Некія сваякі аплацілі, але тут жа у залу судебнага заседання заходзяць айс-афіцэры і яго напраўляюць у дэтэншн і ініцыююць дэпартацыйны працэс, не гледзячы на тое, што з 2018 года гэты чалавек падаў на прытулак і чакаў свайго інтэрв'ю.
Яны кажуць, нас гэта не турбуе, мы хацім, каб гэты чалавек быў дэпартаваны адсюль. Нават гэта было да Трампа яшчэ. Вось напрыканцы 2024 года. І мы былі наняты як адвакаты па эміграцыйнай справе, якая таксама і прадугледжвала яго вызваленне дэтэншана. І быў адвакат па крымінальнай справе у крымінальным судзе ў Тэхасе. І вось толькі тады, калі мы сталі сумесна працаваць над гэтым і прасіць крымінальнага адваката, каб ён патарапіў рэзультаты вось гэтых аналізаў па крові. І калі гэтыя аналізы прыйшлі, і там не было ніводнага працэнта, праміля алкаголя ў крыві, але чалавек прасядзеў 2 месяцы. Без гэтага аналізу яго не выпускалі нават пад бонд з дэпартацыйнага цэнтра. Разумееце? І вось ён 2 месяцы там прасядзеў. Калі толькі прыйшло гэты аналіз, крымінальны адвакат закрыў гэтую крымінальную справу ў судзе. Дзей, дыстрыкаторні, прокурор адказаліся далей рухацца па гэтай справе. І мы гэта даказалі іміграцыйнаму суддзі, гэтага чалавека выпусцілі, але з залогам у $5000 на пустом месцы. Дык вось, якую выснову трэба зрабіць? Ніколі не парушайце ніякіх законаў. Нават у такіх асабіста ў такіх штатах, як Техас. Таму што там все проціў вас. Техас — гэта ўсё проціў вас, вы разумелі. Да. Так, дзякую за гісторыю, за адказ. І тут таксама яшчэ у чатику пытанне про адвоката. А что Так. делать, если адвокат не отвечает на сообщение и игнорирует? Можно ли как-то пожаловаться на него в какую-то инстанцию? Ну, па-першае, каб гэта зрабіць, даць нейкую жалобу, у вас павінны мець доказы таго, што вы звярталіся, а ён не адказваў. Як звяртацца да адваката? Калі ўжо у вас так адносіны складаюцца, што вось вы збіраецеся некуды пажалавацца на вашага адваката, то трэба паглядзець, што напісана ў вашым кантракце з адвакатам. І калі ў кантракце з адвакатам напісана, што калі у вас ёсць нейкае пытанне, вы павінны напісаць мне вось туды, на мой email, ці яшчэ нейкі спосаб. Я ведаю, нашы нейкія калегі на сваім веб-сайце, яны робяць такую CRM-сістэм, калі пэўны іх кліент мае аккаунт на іх веб-сайце, і там вось з формай звязку з гэтым адвакатам. Дык вось, што напісана ў вашым кантракце? Калі там напісана, што калі у вас ёсць пэўнае пытанне, вы павінны мне напісаць на e-mail, напішыце на e-mail свайму адвакату. Таму што могуць быць разныя сітуацыі. Ну, напрыклад, адвакат, зараз ён ляціць у летаку, ён не можа вам ніяк адказаць. А потым у 9 гадзін раніцы ў яго судебнае паседжанне у тым штаце, куды ён ляцеў учора вечарам. Ён таксама не можа вам адказаць. Таму, канешне, глядзіце кантракт і также з ім звязвайцеся. Але калі ён і нават на гэта не рэагуе, на правільныя ваши дзеянні, тады, канешне, у вас ёсць права пажалавацца на яго, і вы можете гэта зрабіць у бар-асацыяцыю таго штата, дзе практыкуе ваш адвакат, дзе ў яго ёсць ліцэнзія. Дзякуй за адказ. Нас на гэтым... Пішыце, сябры, ў чатик. У нас яшчэ засталося там літаральна 10 хвілінак. Можам яшчэ на штосьці адказаць. А з соцсетак у мяне засталося толькі одно цікавае пытанне. Я не ведаю, ці оно да вас, але ось, можа, будзе. Карацей, пытанне было такое, што вось прыязджаюць зараз людзі з Расіі, якія падтрымліваюць вайну, гвалт і гэтак далей. І робяць сабе фейкавыя кейсы на палітычны прытулак.
Так вось пытанне было, наколькі добра гэтыя кейсы правяраюцца, і калі хтосьці ведае пра гэтыя кейсы, куды яны могуць пажалавацца на гэта. Ну, як сказаў аднойчы прэзідэнт Расіі, а навошта вам гэта трэба? Вось, па-другое, ну, разумееце, калі вы ведаеце, што нехта не заплаціў падаткі, і у вас есть доказы гэтаму, вы можаце зрабіць пэўны ціп у АРС, у падатковую службу Злучаных Штатаў. І калі па вашаму ціпу яны атрымаюць нешта з гэтага злоснага парушальніка, то 10% ад гэтай сумы вы атрымаеце асабіста. На жаль, гэта права не адносіцца да іміграцыйнай службы. Вам ніхто нічога за гэта не заплаціць. Таму не ведаю, навошта вам гэта трэба. Ну, але калі адказваць на ваше пытанне, ці правяраюць, кожная справа правяраецца, кожная справа, і кожная справа правяраецца на самой справе. Credibility – гэта тое, што вы вызываеце давер. Гэта 50% вашай справы. Калі вы з'яўляецеся ў міграцыйным судзе і вы падалі на прытулак, то тое, што вы кажаце, добра, але ці вы вызываеце давер. І калі вы вызываеце давер, то вас ужо можна слухаць і можна разглядаць тыя доказы, якія вы прынеслі. Але калі вы давер не вызываеце, то не мае значэння, колькі доказаў вы прывезлі, як добра вы гаворыце, ці як складна гэта ўсё гучыць. Не мае ніякага значэння, калі вы не вызываеце давер. Таму, канешне, вось credibility, гэта давер, гэта мае вялікае значэнне ў міграцыйных справах. Ну, я не іміграцыйны суддзя, я не іміграцыйны прокурор, не іміграцыйны афіцэр. Мне другая задача. Мяне задача дапамагаць людзям, а не рабіць для них нейкія шкоды. Таму я не магу адказаць на ваше пытанне. Што вам зрабіць, каб нейкае жыццё, яно ператварылася ў нейкі апакаліпсіс, разумееце? Пытанне не да мяне. Так, вось у чаціку яшчэ пытанне ад Александра. Роман, а калі я быў збіты, яго затрымалі, а потым District Attorney яго выпусціў, ці падыходжу я пад катэгорыю, каб атрымаць грин-картку як victim of the crime? Окей. Нужно паглядзець, першае, ці была ініцыявана крымінальная справа супраць гэтага чалавека. Калі да, то якая? Ці гэта было бэтэры, так называемае, і таксама гэта бэтэры з'яўляецца пэўным значынствам, ахвяра якога вы можаце атрымаць ужо грин-карту. Ці нешта іншае гэта было? Па-другое, ці перадалі гэтую справу ў суд? Таму што так, чалавек можа выйсці, і ён выходзіць часцей за ўсё гэта пад бэйл, калі суддзя вызначае пэўную суму, якая павінна быць выплачана, як гарантыя таго, што чалавек больш нікуды не збяжыць ад правасуддзя амерыканскага. Дык вось, як яго выпускалі, мы не ведаем. Ці была перадана гэта справа у крымінальны суд. Калі так, справу перадалі, яго выпусцілі пад бэйл, то, канешне, вам ужо трэба звязвацца з пэўным District Attorney, пэўнай прокуратуры, якая разглядае гэту справу, вядзе. І калі вы з'яўляецеся ахвярай, і вы атрымалі пашкоджанне, што з'яўляецца вельмі істотным крытэрыем, дык вось тады вы можаце атрымаць гэты сертыфікат ахвяры і потым ужо рабіць сабе статус міграцыйны, атрымаць грин-карту. Так, дзякую, Александр. Напішыце, адказалі на ваше пытанне, ці будуць яшчэ удакладняючыя. А я пакуль зачытаю яшчэ одно пытанне. Грин-карт быў выдадзены 5 год таму, але быў выезд тэрмінам на 10 месяцаў пасля смерці сына ў Беларусі. Ці гэта добрая прычына для непрерыўнасці знаходжання,
ці лепей пачакаць, пакуль будзе 5 год у ЗША без перерыву? Я не зусім зразумеў пасля добрай нагоды. Што там Я далей? вось ці гэта будзе удакладніце, калі ласка, хто пісаў пытанне. Ну, па-першае, гэта як жыццёвае не вельмі добра. Я спачуваю вам, што адбылося. А калі глядзець у міграцыйным плане, то так, гэта можа быць падставай да таго, каб яны не падымалі пытанне, а не ці зрабілі вы так званы abandoned, бросілі сваё рэзідэнцтва ў Злучаных Штатаў, і вас патрэбна забраць вашу грын-карту. Так, гэта можа з'яўляцца. У нашай практыцы нават былі такія выпадкі, калі людзі праходзілі лячэнне за мяжой. Ну, напрыклад, пра Беларусь мы можам сказаць, што ўсе грамадзяне Беларусі, яны маюць бясплатнае, бескаштоўнае лячэнне ў Беларусі. І таму, канешне, многія едуць туды, робяць нейкія аперацыі, гэтак далей. І лячэнне іх, яно патрабуе пэўнага часу, больш чым 6 месяцаў у гэты год. І гэта з'яўляецца вельмі добрай падставай да таго, каб ваша грын-карту ніхто не забраў. Дзякуй, Раман. Выглядае, сябры, што больш пытанняў няма. Я там у чаціку скідвала ўсе кантакты, сайт, e-mail, тэлеграм-чат, куды можна звяртацца за дапамогай. Мы яшчэ ўсе прадублюем усе гэтыя спасылкі ў апісанні пад відэо, а таксама, хто там не паспеў што пачуць, можна пераглядаць гэта відэо, яно захаваецца, дзяліцеся з сябрамі. Магчыма, мы зробім нейкія кароткія нататкі, іх у соцсетках запосцім таксама. Дзякуй вялікі вам, Раман, што вы прыйшлі, правялі гэтую гадзіну і вельмі дапамаглі, я лічу, людзям. Добра, дзякуй вам за тое, што паклікалі. Са сваёй стараны я зрабіў, можа, стараўся зрабіць усё, каб все было зразумела. І калі нехта мае патрэбу ў юрыдычных паслугах у Злучаных Штатах, іміграцыйных, ці вы атрымалі траўму, вы можете пісаць нам, я перадаў наш email, наш групу ў Тэлеграме, наш тэлеграм-канал, таксама наш вэб-сайт. Мы заўсёды ахвотны дапамагаць усім тым, хто патрабуецца ў гэтым. Дзякуй усім добрага вечара, беражыце сябе, сябры. Да. Добрага вечара і ўсіх з днём закаханых.